Вас вітае інфармацыйная служба телеканала МКТБ. Я Олеся Ушакова. У эфире новины час мясцовы. Сёння ў выпуску. За захоўванне і збыт наркотыкаў маладзечанцу пагражае до 15 гадоў пазбаўлення волі. Пасяляюць у душы надзею. Центр карэкцыйна-развіваючага навучання і рэабілітацыі горада Маладзечна адзначае 25-гадовы юбілей. Перамога ў беларусак. Баскетбалісткі клуба «Гарызонт» упершыню сталі пераможцамі фінала 4 еўрапейскай жаночай баскетбольнай лігі. Аграпрамысловы комплекс у фокусе зроку правяраючых. Міліцыяй Мінскай вобласці праводзяцца мерапрыемствы па прафілактыцы і выяўленні правапарушэнняў і злачынстваў у гэтай сферы. У штодзённай рабочай групы, якія кантралююць стан і гатоўнасць да работы сельгастэхнікі, уваходзяць супрацоўнікі падраздзялення па барацьбе з эканамічнымі злачынствамі, аддзел аховы правапарадку і прафілактыкі, дзяржаўтаінспекцыі, спецыялісты ўпраўлення ў сельскай гаспадаркі райвыканкамаў. Яны звяртаюць увагу на арганізацыю вартавой аховы, неабходнага асвятлення, арганізацыі недапушчэння крадзяжоў таварна-матэрыяльных каштоўнасцяў. Таксама супрацоўнікамі ДАІ надаецца пільная ўвага парадку перад рэйсавага агляду вадзіцеляў і своечасовасці праходжання тэхнічнага агляду. Дарэчы, Белтэхагляд у сакавіку выдаў больш за 265 тысяч дазволаў на допуск да ўдзелу ў дарожным руху. Гэта на 373% перавышае паказчык мінулага года. Агульная колькасць дазволаў, выдадзеных за студзень-сакавік 2021 – 621 600. Зараз у Маладзечанскім раёне працягваецца прафілактычная акцыя «Беражыце дзяцей». Яна будзе доўжыцца да 9 красавіка і накіравана на папярэджанне дзіцячага дарожна-транспартнага траўматызму. Супрацоўнікі Маладзечанскай дзяржаўтаінспекцыі адзначаюць, што памятаць пра правілы дарожнага руху і быць уважлівымі павінны не толькі непаўналетнія, але і іх бацькі. Менавіта дарослыя часцей за ўсё ствараюць небяспечныя сітуацыі. Перавозіць дзяцей можна толькі ў спецыяльных прыстасаваннях, адпаведных вазей росту дзіцяці, прышпільваць рамянямі бяспекі. За парушэнне гэтага правіла кіроўцам пагражае штраф у памеры да 4 базавых велічынь. Нельга пакідаць маленькіх дзяцей без нагляду паблізу дарогі. Яшчэ адна важная тэма – тэлефоны і навушнікі. Неабходна нагадаць дзецям, што, пераходзячы праезную частку, небяспечна размаўляць па мабільным тэлефоне ці слухаць музыку ў навушніках. За захоўванне і збыт наркотыкаў маладзечанцу пагражае да 15 гадоў пазбаўлення волі. У пачатку лютага супрацоўнікі наркакантролю затрымалі збытчыкаў мефедрона, беспрацоўнага гараджаніна і яго сужыцельку. Тады ў кватэры фігурантаў аператыўнікі канфіскавалі каля 5 грамаў наркотыка, а таксама прадметы, неабходныя для расфасоўкі і перапродажу. Падчас далейшых аператыўна-вышуковых мерапрыемстваў байцы наркакантролю устанавілі, што затрыманы таксама працаваў кур'ерам-закладнікам на адну з інтэрнэт-крам, якая гандлявала наркотыкамі. Мужчына раскладваў тавар па сховах у спальных раёнах сталіцы. Частку гэтага аператыўнікі знайшлі і канфіскавалі. У пакетиках знаходзілася асабліва небяспечнае псіхатропнае рэчыва – амфетамін. За незаконны абарот наркотычных сродкаў маладзечанец стаў фігурантам адразу 3 крымінальных спраў. Яму пагражае да 15 гадоў пазбаўлення волі. А жыхар сталіцы вырашыў палепшыць сваё фінансавае становішча, гандлюючы чужымі роварамі. У міліцыю звярнулася жыхарка Маладзечна і паведаміла, што з лесвічнай пляцоўкі шматкватэрнага дома па вуліцы Віленскай былі выкрадзены 2 горнікі. Суму шкоды гаспадары цанілі ў 1250 беларускіх рублёў. Муж і жонка расказалі, што раніцай пакінулі ровары ў тамбуры, а вечарам іх ужо не было. Аператыўнікі высветлілі, што транспартныя сродкі скраў 33-гадовы жыхар Мінскага раёна. У Маладзечна ён прыязджаў пагасціць да таварыша і ў гэты ж вечар быў затрыманы за бойку. Як толькі мужчына выйшаў з раўс, ён накіраваўся ў чужы пад'езд, дзе і ўбачыў ровары. Зламысніка міліцыянеры затрымалі ў Ратамцы. Падазраваны распавёў, што ровары прадаў на рынку пад Мінскам, а грошы каля 200 рублёў спусціў на асабістыя патрэбы. Ровары праваахоўнікі канфіскавалі. Узбуджана крымінальная справа. Пераемнасць пакаленняў. У вёсцы Трапалава Маркаўскага сельскага савета пражывае малалетняя вязніца Вялікай Айчыннай вайны. Дапамагчы па гаспадарцы, падтрымаць і пагутарыць. У госці да сталай жанчыны завіталі прадстаўнікі розных структур Маладзечанскага раёна. Падрабязнасці сустрэчы ў наступным матэрыяле. Цэлы век у працы і турботах. Менавіта так можна сказаць пра Ганну Рудніцкую. У беларускай жанчыны няпросты лёс. Юнацтва Ганны Івановны прыйшлося на пачатак Вялікай Айчыннай. У 1942 годзе яна стала вязніцай вайны і разам з іншымі палоннымі трапіла ў Германію. Там 16-гадовая дзяўчынка дапамагала немцу-фермеру даглядаць за гаспадаркай, гадаваць жывёл і вырошчваць ураджай.
Ну, тяжело, ніхто не крепко спрашивав дітка. Работник був. Роботи хватало, поліводче було. І табак садили, і бульбу садили, і пололи, і копали, і жали. 50 коров було. І ми з хазяїном доїли. Гости приехали не с пустыми руками. У якости подарунка ад мясцовай школы юных выратавальнікаў пажарных «Шпакоўня». Яе змайстравалі школьнікі на уроку працоўнага навучання. А як сімвал жыцця і даўгалецця мясцовыя жыхары пасадзілі тую – вечна-зялёнае дрэва. У нас на территории Марковского сельсовета ветеранов Великой Отечественной войны уже нету. Но есть узница Великой Отечественной войны. Это Рудницкая Анна Ивановна, которая проживает здесь, в деревне Трипалово, по улице Центральной. Ну и, конечно, как она у нас единственная заслуженная такая, мы стараемся всегда помочь. Тут в преддверии уже, скажем так, 9 мая уже не за горами. Школа всегда, несмотря на каникулы, изъявила желание тоже помочь. Мы стараемся помогать, то есть вот когда какие-то вот субботники проводим, параллельно заедем к ней, к Дню пожилых людей, стараемся с хозяйством чем-то помочь ей, вот, может быть, каким-то вот зерна какого-то она еще курей держит. Это живая память. Люди сыходят, вот, разумеете, уже сама, что я в таким узросте немолодым, и теперь вот думаю, а жили люди, а это я не спыталася, а это не спыталася. И все, человек пошел, и уже спытать нема у кого. А иначе человек цікавый, иначе почне рассказывать, и ведаете, ніколи не крудавала на немцев, ніколи не сказала благого слова на своих господаров, у яких нажила. Пасля перамогі над фашысцкай Германіяй вязніца вярнулася на радзіму, дзе хутка пазнаёмілася з мужам, пераехала да яго з Брэскай вобласці ў вёску Трапалава, дзе жыве ўжо 75 гадоў. Тут пара адсвяткавала залатое вяселле. Праз некаторы час мужчына памёр. Вось уже 20 гадоў яго няма, а разам з Ганнай Івановнай пасялілася дачка. Маладзечанскі гараддзел па надзвычайных сітуацыях паклапаціўся аб тым, каб жыццё жанчын было бяспечным. У доме усталявалі пажарны апавяшчальнік. Наши работники не остаются в стороне от этих событий, участвуют активно, принимают активное участие в этих патриотических акциях. И главной целью мы ставим для себя это оказание внимания вот этой категории людей. В рамках этой работы проверяем пожарную безопасность домовладений, как и сегодня вручили соответствующие ценные подарки. У жанчыны 4 дзяцей, 7 унукаў, 12 праўнукаў і 1 прапраўнучка. Летам Ганне Івановне споўніцца 97 гадоў. А на пытанне, які сакрэт яе даўгалецця, жанчына без сумненняў адказвае. Усё в лету было, все в работе, усё в поездке. О, все. Я мало сидела, детей годовала. Коровы эти колхозные доили. Детей брала с собою. Няньки не було. Їх будувалися один раз. Тоді будувалися другий раз. Будеш і тяжко, і дренно буде, будеш жити. А як будеш робити, все ж таки нічого добиватися будеш, правда? Наперадзе свята перамогі. Яшчэ адна нагода дапамагчы сталаму пакаленню. Але варта памятаць, што для добрых спраў не патрэбны каляндар. Дастаткова мець сэрца і душу. Алеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ. Пасяляюць у душы надзею. Цэнтр карэкцыйна-развіваючага навучання і рэабілітацыі горада Маладзечна адзначае свой 25-гадовы юбілей. Без гэтай установы сёння немагчыма уявіць сістэму сацыяльнай адукацыі рэгіёна. Тэму працягне наш корэспандэнт. На пачатку 90-х па ініцыятыве бацькоў на базе дзіцячага садка нумар 5 былі сфарміраваны спецыяльная група і клас для дзяцей з парушэннямі апорна-рухальнага апарату і інтэлекту. Так пачыналася гісторыя Цэнтра карэкцыйна-развіваючага навучання і рэабілітацыі ў Маладзечне. Першыя выхаванцы установы ўжо дарослыя людзі, а ў калектыве трэць работнікаў затрымалася тут больш чым на 20 год. І шчырыя словы падзякі супрацоўнікам цэнтра гучалі з вуснаў усіх гасцей на юбілейным мерапрыемстве. Самое главное, что я вижу вот в работе этого учреждения, это там моральная поддержка родителям. И главное, это, наверное, обучение жизни, введение в жизнь наших деток. Потому что именно здесь вы учите их кушать. Есть у нас такие моменты. Вы учите их понимать и осознавать этот мир, любить этот мир. Вы учите их
социализации с другими людьми, осознание того, что они особые. Особые, но это не значит, что они отдельно от нас, от общества. И вот именно за это я хочу вам сказать сегодня большое спасибо вам. Сённяшні дырэктар установы Анжеліка Шапіленко згадала, што на пачатку цэнтр наведвалі 35 хлопчыкаў і дзяўчынак, а за 25 год яго існавання праведзена ўжо больш чым 27 тысяч псіхолага, медыка, педагагічных камісій, каб вызначыць далейшыя маршруты адукацыі і рэабілітацыі малышоў, дзяцей і падлеткаў. А паколькі цакраіру маладзежні стаў першай такой установай у Мінскай вобласці ў сістэме адукацыі, то спецыялістам у самым прамым сэнсе прыйшлося адначасова і вучыць, и самим вучиться. Дети бывают разные. Кто-то улыбается, кто-то просто смотрит. Кому-то нужно гладить, кому-то нужно подойти, взять за руку и вести с собой по дороге. И вот коллектив центра действительно берет за руку каждого ребенка и ведет его за собой. Для того, чтобы, несмотря на все те болезни, трудности, которые есть у этого ребенка, ему было комфортно. А то, что комфортно в этом учреждении образования, действительно подтверждают годы его работы. На свяце, які належыць, было шмат грамат і падзячных пісьмаў супрацоўнікам установы, сертыфікатаў на набыццё неабходных і патрэбных рэчаў, кветак і песень. А гаспадары, ў сваю чаргу, распавядалі пра сваіх шэфаў, без чыёй дапамогі было б вельмі складана ладзіць многія мерапрыемствы, абладкоўваць тэрыторыю, арганізоўваць быт і навучальны працэс дзяцей. Спонсары, між іншым, завітваюць у цэнтр не толькі падчас афіцыйных акцый ці з нагоды юбілеяў. Очень трогательное чувство меня захлестывает, несмотря на то, что мы давно дружим, Академия управления, но так случилось, что первый раз я у вас в гостях, и хочу сказать, что очень тронута тем, что я не попала в какое-то государственное просто учреждение образования. Такое ощущение, что я пришла к кому-то в большой дом. Маладзечанскі цэкраір стаў сапраўды адзіным домам для педагогаў, бацькоў і іх дзяцей, дзе нават самыя маленькія перамогі не дзеляцца, а множацца на ўсіх. Цэнтр – гэта дружная сям'я, у якой жывуць дзеці са сваімі гісторыямі, падзеямі і планамі. А каб апошнія часцей збываліся насуперак медыцынскім дыягназам, дарослыя стараюцца прыняць сваіх выхаванцаў такімі, якія яны ёсць, навучыць іх уменню зносін з іншымі людзьмі і быць адкрытымі ўсяму свету. Основная задача нас, специалистов и центра в целом, это социализация детей, чтобы дети могли не только общаться в рамках нашего учреждения, но и взаимодействовать за его пределами. Детки приходят еще с младенческого возраста вместе с родителями. И когда ты видишь, что мама приходит, она не уверена, у нее даже слезы на глазах, она не знает, что делать с таким ребенком, у нее страх и стресс. И когда ты работаешь с мамой и ведешь эту семью на протяжении 3 лет жизни, и потом уже когда мама и ребенок выходят из этой группы и дальше интегрируются или в наши дошкольные учреждения, или остаются у нас в центре, и уже у них совсем другое настроение у родителей, это, конечно, огромная радость, и это очень вдохновляет. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. У расійскіх школах прапанавалі вывучыць беларускую літаратуру. Пра важнасць нашай мовы загаварылі падчас урачыстага сходу саюзнай дзяржавы, адкрываючы новыя магчымасці, які прайшоў у беларускай сталіцы. Па словах спецпрадстаўніка прэзідэнта Пуціна па міжнароднаму культурнаму супрацоўніцтву Міхаіла Швыдкога, у яго школьныя часы Якуба Коласа чыталі разам з Пушкіным. На яго думку, вывучэнне беларускай літаратуры ў школах Расіі зможа умацаваць саюзную дзяржаву. Беларуская мова дапаможа выхоўваць агульныя каштоўнасці, узбагачаць культурную спадчыну ў моладзі. На канікулах хлопчыкі і дзяўчаты змаглі не толькі адпачыць, але і правесці час з карысцю. Адны наведалі знакавыя месцы, іншыя удзельнічалі ў алімпіядах, а хтосьці і зусім сур'ёзна заняўся выбарам будучай прафесіі. Так, гасцямі рэдакцыі МКТБ і Маладзечнай ФМ сталі юныя журналісты прысталічча. Акулам пяра іх пакуль назваць складана, але падлеткі робяць упэўненыя крокі ў абранай справе. Знаёміцца з вядомымі майстрамі слова, блогерамі, праводзяць інтэрв'ю, наведваюць розныя СМІ і прэс-службы. На МКТБ юнкоры змаглі паспрабаваць сябе ў ролі дыктараў тэлебачання, паназіраць за працай творчай групы. На радыёстанцыі ўзялі інтэрв'ю ў вядучага Юрыя Пагуда, атрымалі некалькі прафесійных парад.
Радио мне очень понравилось, что творится за кулисами, что как происходит, как записывается, сама та артикуляция речи, вот как ты разговариваешь. Я бы хотела стать телеведущей. Ну, было бы круто, мне кажется. Спасибо вам огромное за то, что не отказали и даже пригласили. Хотелось показать своим ученикам, что самое главное в журналистике – это вот эта энергия, это настроение, это любовь к своей профессии. Очень правильно сказал ваш ведущий Юрий, когда мы были там на экскурсии, что самое главное, с чем ты приходишь к своим слушателям, что ты несешь, что ты повстречал какое-то замечательное событие или где-то наоборот ты посочувствовал. И вот именно вот это взаимодействие телевидение, радио вместе со своей аудиторией, это очень ценно, именно поэтому мы к вам приехали и благодарим вас за эту возможность научиться многому, сделать такой своеобразный шаг в дальнейшем нашем развитии. Перамога ў беларусак. Баскетбалісткі клуба «Гарызонт» у фінале еўрапейскай жаночай баскетбольнай лігі абыгралі расійскую каманду і ўпершыню сталі пераможцамі турніру. Самыя яркія моманты ў парты барацьбы за медалі змаглі ўбачыць маладзечанцы. Фінальныя гульні жаночай лігі прайшлі ў спартыўна-забаўляльным цэнтры. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. Апошнія хвіліны перад стартам гульні. Трыбуны запоўненыя балельшчыкамі, і хоць у маладзечні гасціна сустрэлі ўсіх удзельніц, больш гучна і актыўна падтрымалі вядомых землякоў. Баскетбольны клуб «Гарызонт» з Мінскай вобласці адзін з лепшых у краіне. У сезоне 2019-2020 каманда стала сярэбраным прызёрам чэмпіянату рэспублікі, а таксама уладальніцай жаночага Кубка Беларусі. Тым не менш, выхад у фінал стаў прыемным сюрпрызам для балельшчыкаў. За ўсю гісторыю удзелу ў гульнях еўрапейскай жаночай баскетбольнай лігі «Гарызонт» упершыню выйшаў у фінал чатырох і змагаўся за медалі. Да гэтага лепшым вынікам каманды было 5-е месца. «Горизонт» – лучшая команда Беларуси на данный момент. И Ника только что Оренбург команду выиграла и попала в четверку лучших в России. Это значит, что и через неделю они встречаются у ГМК. Да? Это название никого там не спрашивает вопросов. Да? Поэтому я думал, что будет другой финал. Я думал, что будут другие команды. Да, каждый мы ставим какие-то планы, смотрим как и что. Это был небольшой сюрприз, но очень позитивный. Еўрапейская жаночая баскетбольная ліга створана для прафесійных каманд з цэнтральнай, усходняй і паўночнай Еўропы. Турнір праводзіцца з 2015 года. З-за пандэміі каранавіруса сезон 2019-2020 спынілі датэрмінова. Былі складанасці і ў новым сезоне. Не ўсе каманды змаглі прыняць удзел, аднак арганізатары прыклалі ўсе намаганні, каб гэты турнір адбыўся. Не думал, что это получится. Но получилось. Мы шли вперед. Мы что-то, какие-то игры перенесли, какие-то игры не состоялись. Команды отказались. Да? Ну, разное. Но мы все равно формулу поддержали. Мы сделали этот сезон. И, если мы это сделали, мы пойдем дальше. Я думаю, мы скажем через полгода до свидания ковиду. И пускай он летит, откуда прилетел, и будем играть нормально в баскетбол. Усяго ў сезоне 2020-2021 прымалі ўдзел 12 каманд з 8 краін. 3 клуба з Беларусі, «Гарызонт», «Цмокі Мінск» і «Алімпія», а таксама прадстаўніцы Расіі, Украіны, Чэхіі, Славакіі, Нідерландаў, Літвы і Латвіі. Па выніках плэй-офф у фінал чатырох выйшлі наймацнейшыя клубы: беларускі «Гарызонт», расійская «Ніка», украінскі «Праметэй» і латвійская каманда ТТТ «Рыга». Паўфінальныя матчы прайшлі ў суботу. Беларускі адолелі украінак з лікам 84-73, а баскетбалісткі «Нікі» – каманду з Рыгі. У рашаючым паядынку барацьба ішла на роўных. Лік у гульні мяняўся на карысць то адной, то другой каманды, але ў трэцяй чвэрці беларускі сталі лідзіраваць. З лікам 70-60 упэўнена перамог «Гарызонт». Самай выніковай у складзе нашай каманды стала зорка беларускага баскетбола Анастасія Верамеенка, якая набрала 20 ачкоў. Яна ж прызнаная і самым каштоўным гульцом фіналу чатырох. Мы верили и ждали в свою победу, тем более столько болельщиков пришли поддержать нас. Мы верили в то, что мы станем чемпионами. Наши игроки показали очень хороший характер и у первой, и у второй игры. Обе игры были очень тяжелые, соперники очень сильные.
Команда Прометея, чемпион своей страны, Ника сейчас выиграла и попала в четверку Российской Федерации баскетбола. Сильные команды, очень, да скажем так, и богатые команды с хорошим фондом деньги. Так что мы все это знали, работали под этой турнир. Каждый игрок дал максимум. Очень хороший подход был в игре. Очень хорошее собрание сделали, показали все, что было нужно. Фінал 4 еўрапейскай жаночай баскетбольнай лігі прайшоў пры падтрымцы мінскага абласнога і маладзечынскага раённага выканаўчых камітэтаў. Прымаць міжнародныя спаборніцтвы важна і прэстыжна для любой краіны. Беларусь не выключэнне, і для гэтага ёсць усе магчымасці. До этого наши команды женские так высоко не поднимались. Горизонт первый раз вошел в четверку. Мы приняли его здесь у нас, молодечно. И первое место. Посмотрите, какой праздник это для всех наших жителей. И я скажу, что то, что провели это молодечно, нисколько никто не жалеет. Здесь атмосфера праздника, радости. Люди на самом деле довольны и игрой, и тем, что такое мероприятие у них прошло. Вообще мы счастливы на самом деле. Девчонки молодцы. Они показали характер, волю к победе. На протяжении всего турнира боролись. Но чтобы первое место завоевать, об этом в начале турнира никто не предполагал. Они это сделали. Настоящие герои нашего баскетбола современного дня. Для регионов, для молодежного, в частности, проведение такого рода соревнований – это подарок в том числе и нашим болельщикам, нашим людям. Поэтому мы со следующего года, наш баскетбольный клуб «Горизонт», он заявляется в Европейскую лигу. Я думаю, что матчи, по крайней мере, регулярного этого чемпионата будут на постоянной основе проходить молодечно. Это даст возможность нашим болельщикам увидеть лучшие клубы Европы. Поэтому это все здорово. Малайцы, дзяўчаты, так трымаць. Гэтымі словамі павіншаваў нашу каманду кіраўнік дзяржавы. Вы яшчэ раз даказалі, што беларускія спартсмены здольныя дасягаць добрых вынікаў у гульнявых камандных відах спорту, адзначыў прэзідэнт. А маладзечанцы ў сваю чаргу яшчэ раз пацвердзілі, што нам пад сілу арганізацыі спартыўных турніраў на самым высокім узроўні. Вольга Трубач, Алексей Індрыеўскі, МКТБ. На гэтым выпуск завершаны, наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Нагадаю, інфармацыя на тэлеканале МКТБ стала яшчэ больш. Глядзіце экспрэс-навіны кожны будні дзень у 12, 15 і 17 гадзін. Таксама вы можете сачыць за выпускамі на нашым YouTube-канале, у сацыяльнай сетцы УКонтакте, Аднакласніках і Інстаграм, а таксама у тэлеграм-канале МКТБ. Я з вамі развітваюся, усяго добрага і да сустрэчы.